Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 6. Мяркую, ты ўжо чуў апошнюю навіну, Бэзіл. Такімі словамі лорд Генры сустрэў Ховарда, які ў суправаджэнні афіцыянта увайшоў у асобны пакойчык рэстарана «Брысталь», дзе быў сервіраваны абед на траіх. «Не, Гары, што здарылася?» – спытаў мастак, уручаючы паліто і капялюш паслужліваму афіцыянту. «Спадзяюся, навіна не палітычная. Палітыка мяне не цікавіць. Ва ўсёй палаце абшчын наўрад ці знойдзецца хоць адзін чалавек, варты таго, каб яго партрэт быў напісаны. З іншага боку, шмат каго з іх варта было б злёгку пабяліць». «Доріан Грэй заручаны», – вымавіў лорд Генры. Холвард стаў белы, як палатно. «Доріан? Заручаны?» – усклікнуў ён. «Не можа такога быць. І тым не менш, гэта праўда. І з кім жа?» «З нейкай там актрысуляй». «Не магу ў гэта паверыць. Доріан не настолькі неразважлівы». «Наадварот, мой дарагі Бэзіл, Доріан дастаткова разважлівы, каб час ад часу рабіць глупствы». «Але шлюб, Гары, гэта не адно з тых глупстваў, якія можна рабіць час ад часу», – пасміхнуўся Холвард. «Акрамя як у Амерыцы, вядома ж», – запярэчыў лорд Генры. «Зрэшты, я не сказаў, што Доріан жэніц. Я толькі сказаў, што ён заручаны. Гэта значыць, мае намер ажаніцца. А гэта не адно і тое ж. Я, напрыклад, добра памятаю, што ажаніўся, але не прыпамінаю, каб быў заручаны. А таму схільны думаць, што такога намеру ў мяне не было». «Ты толькі падумай, Гары, пра паходжанне Доріана, пра яго матэрыяльны стан і становішча ў грамадстве. Такі няроўны шлюб для яго – гэта проста вар'яцтва. Калі хочаш, каб ён і сапраўды ажаніўся з гэтай дзяўчынай, скажы яму тое, што сказаў зараз мне. Тады ён абавязкова так і зробіць. Самыя недарэчныя ўчынкі чалавек здзяйсняе з самых высакародных памкненняў. Але яна хоць прыстойная дзяўчына. Было б сумна, калі б Доріан звязаў сябе на ўсё жыццё з якой-небудзь гнюснай істотай, якая б стала прычынай яго маральнай і інтэлектуальнай дэградацыі. Не ведаю, ці прыстойная, але ведаю, што вельмі прыгожая, а гэта значна важней», – адказаў лорд Генры. «Я асабіста яе не бачыў, але Доріан называе яе прыгажуняй, а ён рэдка памыляецца ў такіх рэчах. Сёння ўвечары мы пабачым яго выбранніцу, калі ён не забыўся пра нашу дамоўленасць». «Ты сур'ёзна?» «Вельмі сур'ёзна, Бэзіл. Мне млосна нават падумаць, што калі-небудзь я буду больш сур'ёзным, чым у гэту хвіліну». «Але няўжо ты ўхваляеш яго заручаны, Гары?» – спытаў мастак. «Я ў гэта ніколі не паверу. Мусіць, гэта проста юнацкае захапленне». «Я ніколі нічога не ўхваляю і не асуджаю. Больш абсурднага стаўлення да жыцця нельга было б і выдумаць. Мы пасланы ў гэты свет не для таго, каб выстаўляць на паказ свае маральныя забабоны. Я ніколі не звяртаю ўвагу на тое, што кажуць звычайныя людзі, і ніколі не ўмешваюся ў тое, што робяць чароўныя людзі. Калі асоба чалавека мяне захапляе, то ўсё, што яна лічыць патрэбным рабіць, я знаходжу абсалютна цудоўным. Доріан Грэй закахаўся ў пекную дзяўчыну, якая грае Джульету і хоча ажаніцца з ёй.
Чаму бы не? А жаніся ён хоць з самой Місалінай. Ад гэтага ён не стане для мяне менш цікавым. Як ты ведаеш, я наогул не прыхільнік шлюбу. Галоўная загана шлюбу палягае ў тым, што ён робіць чалавека неэгаістычным. А неэгаістычныя людзі бясколерныя. Ім не хапае індывідуальнасці. Тым не менш, бываюць такія складаныя натуры, якіх шлюбнае жыццё робіць яшчэ больш складанымі. Яны не толькі захоўваюць свой эгаізм, але і дадаюць да яго мноства іншых эга. Такі чалавек вымушаны жыць больш за адно жыццё і становіцца асобай высокаарганізаванай. А гэта, я мяркую, і ёсць мэтай нашага існавання. Акрамя таго, набыты вопыт заўсёды карысны, а сямейнае жыццё – гэта, безумоўна, найкаштоўнейшы жыццёвы досвед. Спадзяюся, што гэта дзяўчына ўсё ж такі стане жонкай Дорыана Грэя, які паўгода кахацьме яе да ачмурэння, а пасля нечакана знойдзе якую-небудзь іншую паненку. Карацей, ён будзе ўяўляць сабой вельмі цікавы аб'ект для вывучэння. Спадзяюся, Гары, ты ўсё гэта кажаш не ўсур'ёз, бо калі жыццё Дорыана будзе сапсавана, цябе гэта засмуціць значна больш за іншых. Ты нашмат лепей за таго, кім хочаш здавацца. Лорд Генры засмяяўся. Мы імкнемся думаць добра пра іншых толькі таму, што баімся за саміх сябе. У аснове аптымізму ляжыць звычайны страх. Мы прыпісваем нашым блізкім тыя дабрадзейнасці, з якіх можам атрымаць для сябе выгаду, але лічым, што робім гэта з велікадушнасці. Павер, Бэзіл, я кажу табе тое, што думаю. Я сапраўды стаўлюся да аптымізму з найвялікшай пагардай. Ты баішся, што жыццё Дорыана будзе сапсавана, а, па-мойму, сапсаваным можна лічыць толькі тое жыццё, якое спынілася ў сваім развіцці. Выпраўляць або перарабляць чалавечую прыроду значыць толькі пагаршаць яе. Ну а што да шлюбу, то мужчыну і жанчыну могуць звязваць значна больш трывалыя сувязі, і паміж імі могуць існаваць нашмат цікавейшыя адносіны. А вось і Дорыан, ад яго ты даведаешся больш, чым ад мяне. Гары, Бэзіл, сябры мае, можаце мяне павіншаваць, вымавіў Дорыан. Яшчэ ніколі я не быў такім шчаслівым. Зразумела, усё гэта даволі нечакана, як нечакана ўсё цудоўнае ў свеце. Але мне здаецца, гэты цуд я шукаў усё сваё жыццё. Ён паружавеў ад радаснай узрушанасці. «Падзяюся, Дорыан, вы будзеце шчаслівым заўсёды», – сказаў Ховард. «Але чаму вы не паведамілі мне пра вашы заручыны? Гэта недаравальна з вашага боку, бо ж Гары аб гэтым ведаў». «Яшчэ больш недаравальна тое, што вы спазніліся на абед», – перапыніў яго лорд Генры. «Давайце лепш сядзем і паглядзім, чым нас тут парадуе новы шэф, а вы нам раскажаце ўсё па парадку». «Асабліва і распавесці няма чаго», – пачаў Дорыан, калі яны селі за невялікі круглы стол. Вось як гэта адбылося. Учора ўвечары я з'ездзіў дадому пераапрануцца. Затым паабедаў у італьянскім рэстаранчыку, а ў 8 адправіўся ў тэатр. Сібіла грала Розалінду. Дэкарацыі былі, як звычайна, жудасныя, а Арланда проста недарэчны. Але Сібіла была непераўзыдзеная. Вам трэ было яе бачыць. Яшчэ ніколі яна не здавалася мне настолькі чароўнай. Яна выглядала далікатнай і грацыёзнай. Валасы атачалі яе твар, як цёмнае лісце, бледную ружу. А як яна грала! Зрэшты, вы самі сёння ўбачыце яе на сцэне. Яна
Проста прыроджаная акторка. Я сядзеў у гэтай убогай ложы абсалютна зачараваны. Забыўся, што я ў Лондане, што зараз 19 стагоддзе. Я быў з маёй каханай далёка-далёка, у дрымучым лесе, дзе не ступала нага чалавека. Пасля спектакля я пайшоў да яе за кулісы, мы сядзелі побач і размаўлялі. І раптам я ўбачыў у яе вачах выраз, якога ніколі раней не заўважаў. Я нахіліўся да яе, і мы пацалаваліся. Не магу вам перадаць, што я адчуваў у гэты момант. Мне падалося, што жыццё спынілася, і што ў ім больш анічога не засталося, акрамя гэтага імгнення ружова-салодкай спатолі. Сібіла трапятала ўсім целам, як белы нарцыс на ветры. Нашы заручыны — строгі сакрэт. Сібіла нават маці нічога не сказала. Не ведаю, што скажуць мае апекуны. Менш чым праз год я стану паўналетнім і змагу рабіць усё, што мне заманецца. Ну скажыце, Бэзіл, хіба я не меў рацыі, звярнуўшыся за каханнем да паэзіі і знайшоўшы сабе жонку у шэкспіраўскіх п'есах? Вусны, якія навучыў прамаўляць словы сам Шэкспір, шапталі мне на вуха свае запаветныя таямніцы. Мяне абдымалі рукі Разалінды, і я цалаваў Джульету. Так, Дорыен, мабыць, вы мелі рацыю, вымавіў Холвард. А сёння вы з ёй бачыліся? Пацікавіўся лорд Генры. Дорыен Грэй пакруціў галавой. Учора я пакінуў яе ў вардэнскіх лясах, а сёння сустрэну ў садах Вероны. Лорд Генры адпіў крыху шампанскага і спытаў: «А калі вы ўпершыню сказалі ёй пра тое, што хочаце з ёй ажаніцца? І што яна вам адказала? Ці, магчыма, вы забыліся пра гэта?» «Дарагі Гары, я не рабіў ёй афіцыйнай прапановы. Я проста сказаў, што кахаю яе, а яна адказала, што не вартая быць маёй жонкай. Не вартая? Яна? Ды для мяне цэлы свет нішто ў параўнанні з ёй». «Жанчыны на дзіва практычны народ», — заўважыў лорд Генры. «Яны нашмат практычней за нас, мужчын. Мы ў такія хвіліны часцяком забываемся, што ад нас чакаюць прапановы рукі і сэрца. Але жанчыны заўсёды нам нагадваюць». Холвард спыніў яго. «Не трэба, Гары, ты толькі злуеш Дорыена. Ён не такі, як іншыя. У яго занадта ўзвышаная душа, каб прычыніць каму-небудзь боль». Лорд Генры паглядзеў на Дорыена. «Дорыен ніколі на мяне не злуецца», — усміхнуўся ён. «Я задаў яму гэта пытанне з чыстай цікаўнасці. Хацеў праверыць правільнасць сваёй тэорыі аб тым, што звычайна жанчыны робяць нам прапанову, а не мы ім, як гэта прынята думаць. Сярэднія класы, вядома, з'яўляюцца выключэннем, але ж сярэднія класы адсталі ад часу». Дорыен засмяяўся. «Вы непапраўны, Гары, але злавацца на вас сапраўды немагчыма. Калі вы ўбачыце Сібілу Вэйн, вы зразумееце, што пакрыўдзіць яе здольны толькі чалавек без сэрца. Я не ўяўляю сабе, каб хто-небудзь мог зганьбіць тую, каго любіць. А я кахаю Сібілу. Я хацеў бы паставіць яе на залаты пастамент, каб бачыць, як увесь свет абагаўляе яе. Што такое па сутнасці шлюб? Абяцанне непарушнай вернасці. Менавіта такое абяцанне я і хацеў бы даць каханай. Яе давер абавязвае мяне быць ёй верным. Яе вера ў мяне робіць мяне лепш. Калі Сібіла са мной, я саромеюся ўсяго таго, чаму вы, Гары, навучылі мяне. Я станаўлюся цалкам іншы. Так, пры адным дакрананні яе рукі я забываю і вас,
і вашы парадаксальныя, цудоўныя, атрутныя, зачаравальныя тэорыі. Якія, напрыклад? Спытаў лорд Генры. Ну, напрыклад, аб жыцці, аб каханні, аб асалодзе. Так у прынцыпе усе вашы тэорыі, Гары. Адзінае, пра што варта тэарэтызаваць, дык гэта аб асалодзе, вымавіў лорд Генры. На жаль, тэорыю асалоды я не маю права прыпісваць сабе. Аўтар яе не я, а прырода. Асалода – гэта тэст, якім яна выпрабоўвае чалавека, і ў той жа час гэта знак яе зычлівасці да яго. Калі мы шчаслівыя, мы здаемся сабе добрымі людзьмі, але не ўсе добрыя людзі шчаслівыя. А каго ты называеш добрым чалавекам? Пацікавіўся Бэзіл Холвард. І сапраўды, падтрымаў яго Дорыан, хто, на вашу думку, можа лічыцца добрым? Быць добрым чалавекам значыць быць у гармоніі з самім сабой, адказаў лорд Генры. А хто вымушаны быць у гармоніі з іншымі, той у разладзе з самім сабой. Для чалавека галоўнае яго ўласнае жыццё. Ханжы і пурытане могуць, вядома, навязваць іншым свае маральныя прынцыпы, але я сцвярджаю, што ўмешвацца ў жыццё нашых блізкіх зусім не наша справа. Індывідуалізм – вось вышэйшая мэта. Сучасная мараль патрабуе ад нас, каб мы падзялялі агульнапрынятыя погляды сваёй эпохі. Я ж лічу, што культурны чалавек не можа падзяляць агульнапрынятых поглядаў, а калі падзяляе, ён у вышэйшай ступені амаральны. Але пагадзіся, што чалавек, які жыве толькі для самога сябе, плаціць за гэта занадта дорага, заўважыў мастак. Так, у цяперашнія часы за ўсё даводзіцца плаціць занадта шмат. Мабыць, сапраўдная трагедыя бедных палягае ў тым, што яны не могуць сабе дазволіць нічога, акрамя самаадрачэння. Прыгожыя грахі, як і прыгожыя рэчы, прывілей адных толькі заможных. Калі жывеш толькі для самога сябе, расплачваешся не грашыма, а чымсьці іншым. І чым жа, Бэзіл? Ну, я думаю, з грызотамі сумлення, пакутамі, усведамленнем дэградацыі ўласнай асобы. Лорд Генры паціснуў плячыма. Сярэднявечнае мастацтва цудоўнае, але сярэднявечныя ўяўленні састарэлі. Канечне ж, іх можна выкарыстоўваць у літаратуры, але ў літаратуры заўсёды прымянялася толькі тое, што выйшла з ужытку. Павер, цывілізаваны чалавек ніколі не шкадуе аб тым, што аддаваўся асалодам, а чалавек нецывілізаваны нават не ведае, што такое асалода. Я цяпер ведаю, што такое асалода, усклікнуў Дорыан Грэй. Гэта каго-небудзь любіць. Зразумела, гэта лепш, чым быць любімым, адказаў лорд Генры. Калі цябе любяць, гэта сапраўдная пакута. Жанчыны ставяцца да нас, мужчын, сапраўды гэтак жа, як чалавецтва да сваіх багоў. Яны нам пакланяюцца і адначасова ўвесь час ад нас штосьці патрабуюць. Па-мойму, тое, чаго яны ад нас патрабуюць, яны першыя ж нам і даюць, вымавіў Дорыан. Яны абуджаюць каханне ў нашых душах і маюць права ад нас яго патрабаваць. Абсалютная праўда, Дорыан, усклікнуў Холвард. Абсалютнай праўды не бывае, запярэчыў лорд Генры. Не, бывае, Гары, настойваў Дорыан Грэй. Вы ж не станеце адмаўляць, што жанчыны аддаюць мужчынам самае каштоўнае ў сваім жыцці. Магчыма, уздыхнуў лорд Генры, але яны заўсёды патрабуюць аддадзенае імі назад, прычым вельмі дробнай манетай. У гэтым уся і справа. Як сказаў адзін дасціпны француз,
Жанчыны натхняюць нас на вялікія справы, але вечна перашкаджаюць нам іх здзяйсняць. Гары, вы адпеты цынік. Дапраўды не разумею, чаму вы мне падабаецеся. Я заўсёды буду вам падабацца, Дорыан. Мы будзем каву, сябры. Афіцыянт, прынясіце нам каву, каньяк і папяросы. Бэзіл, я не дам табе паліць тут цыгары. Бяры папяросы. Выкурыць папяроску – вышэйшы від здавальнення. Яна цудоўная і ў той жа час пакідае цябе нездаволеным. Чаго яшчэ мы можам жадаць? Дык вось, Дорыан, вы заўсёды будзеце ў захапленні ад мяне. У вашых вачах я ёсць увасабленнем усіх тых грахоў, здзейсніць якія ў вас не хапае смеласці. Ну што за глупства вы кажаце, Гары? Усклікнуў малады чалавек. Едземце лепш у тэатр. Калі вы ўбачыце Сібілу на сцэне, вы ўсё пачняце ўспрымаць іншымі вачыма. Яна адчыніць вам нешта такое, чаго вы ніколі раней не ведалі. Я спазнаў у гэтым жыцці ўсё, адказаў лорд Генры. Але я заўсёды рады магчымасці адчуць новыя эмоцыі. Хоць, баюся, нічога новага я ніколі ўжо не адчую. Тым не менш, не выключаю, што ваша дзяўчына зацікавіць мяне. Я люблю тэатр. У ім усё значна праўдзівей, чым у жыцці. Ну што ж, едзем. Дорыан, вы сядзеце са мной. Мне вельмі шкада, Бэзіл, але ў маім кабрыялеце могуць змясціцца толькі двое. Вам давядзецца ехаць за намі ў кебе. Яны ўсталі з-за стала, апрануліся і дапілі каву стоячы. Мастак быў маўклівы і рассеяны. Твар яго быў хмурны. Яму быў недаспадобы гэты шлюб, хоць ён і разумеў, што гэта не самае горшае, што магло б здарыцца з Дорыянам. Праз некалькі хвілін яны ўжо былі на вуліцы. Як і дамовіліся, Холвард ехаў за экіпажам лорда Генры ў кебе. Гледзячы на мігатлівыя агні кабрыялета наперадзе, ён адчуваў вострае пачуццё страты. Ён разумеў, што Дорыан Грэй ніколі больш не будзе ў яго жыцці тым, чым быў раней. Паміж імі прайшло само жыццё. Вочы Холварда пацямнелі, і ярка асветленыя, людныя вуліцы пачалі здавацца яму расплывістымі. Калі кеп пад'ехаў да тэатра, мастак адчуваў сябе старэйшым на шмат гадоў.